Падчас уборачнай кампаніі праца кіпіць не толькі на палях. У гэтую пару арганізацыям, занятым на уборцы ўраджаю, дапамагаюць маладыя людзі са студэнцкіх атрадаў раёна. Адзін з іх, студатрад вучняў сярэдняй школы нумар 1, прыступіў да працы на гэтым тыдні. Пра тое, як працуе моладзь летам і чаму выбірае для сябе такую занятасць, даведаліся Кацярына Пупкова і Сергей Вішнеўскі. Студатрад сярэдняй школы нумар 1 – гэта навучэнцы 9-11 класаў. Усяго 15 чалавек, якія дапамагаюць работнікам цэха па вытворчасці сухіх кармоў нумар 2 адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская». Хлопцы і дзяўчаты тут выконваюць нескладаную працу. Падчас нашага візіту яны падмяталі зерня. Сколько всего вам предстоит работать здесь? 10 дней, 2 недели. Как строится рабочий день? Во сколько заканчивается, во сколько начинается? Ну, мы построили рабочий день с 8 утра до часа, мы пока работаем. Но у детей есть желание работать немного больше. То есть сегодня, может быть, если будет работа на предприятии, то 7 часов как бы. С обедом в 1 час. Им сказали оплата почасовая, поэтому вот у них есть желание работать больше. Падчас такой падпрацоўкі навучэнцы больш даведваюцца пра раслінаводства і працу ў сферы сельскай гаспадаркі, а яшчэ прывыкаюць да каманднай працы, прычым нават умовы надвор'я не могуць ёй перашкодзіць. Когда идет дождь, мы работаем на складе, так как там очень мокро и работу все равно нужно выполнять. Как тебе в целом работа в студотряде? Нравится? Да, есть немного тяжесть, так в принципе хорошо. Мы свое время проводим всегда вместе, шутим, смеемся. Есть время для отдыха, тоже проводим его весело. Вот. Почему решили участвовать в студотряде? Ну, нам в школе предложили, и я подумала, почему нет, потому что все равно свои деньги хорошо, не просить у родителей, чтобы были на все. Зараз на тэрыторыі раёна працуе 4 студатрада, дзейнасць якіх будзе ў далейшым добра ацэнена. А яшчэ удзел у студатрадаўскім руху прывучае моладзь да працы, робіць іх больш згуртаванымі і дазваляе зарабіць свой першы капітал.